1 червня аднаўляюцца авіярэйсы на Турцыю з Магілёва. Як расказалі нам у аэрапорце, практыка вылетаў з Магілёва на адпачынак працягнецца і сёлета. У чэрвені таксама з'явіцца магчымасць вылетаць і ў Балгарыю. Рейсы з Магілёва ў Турцыю і Балгарыю працягнуцца да верасня. За летні перыяд плануецца зрабіць 10 вылетаў у Анталію і 8 у Бургас. По словах кіраўніцтва Магілёвскага аэрапорта, попыт на гэтых напрамках захоўваецца. Так, на сёння білеты на чэрвень-ліпень у Турцыю амаль раскупленыя. Вылеты ў турэцкую Анталію плануецца завяршыць 4 верасня. Але калі популярнасць на іх сярод магілёўчан захаваецца, будуць разгледжаць магчымасць працягнуць сезон гэтых палётаў. А вось вылеты ў егіпецкую Хургаду з Магілёва пачаліся яшчэ ў кастрычніку і працягваюцца да гэтага часу. Як удакладнілі, у магілёвскім аэрапорце было зроблена 2 дзясяткі вылетаў у гэтым папулярным турыстычным накірунку.